Адны палотны найперш расказваюць пра эпоху, у якую ствараліся, іх яшчэ называюць хронікай сацрэалізму, а іншыя творы гэта аповед пра жывога чалавека. І тут акцэнт на пачуццях. Розныя бакі адной вайны паказаны на выставе «75 год Вялікай перамогі». Очень по-разному белорусские художники показывают и рассказывают о войне. Это, конечно, связано и с разными поколениями. Да? Здесь как раз представлено несколько поколений. Это русские и белорусские художники, те, кто были очевидцами войны, участниками Великой Отечественной войны, дети войны, те, кто пережили войну, но не принимали в ней участие, и те, кто родился уже после войны. То есть это уже поколение людей, которые рассказывают о войне по воспоминаниям. Шчамялёў, Данцыг, Бялыніцкі Біруля, Грамыка, Аракчэеў ды іншыя. Экспазіцыя сабрала творы розных пакаленняў беларускіх і расійскіх творцаў. Мы падрыхтавалі гэту выставу з фондаў Нацыянальнага мастацкага музея 75 год Вялікай перамогі. І яна прымеркавана да 7-га форуму рэгіёнаў Беларусі і Расіі. І менавіта на гэтай выстаўцы прадстаўлены творы як знакамітых беларускіх, так і расійскіх мастакоў. Вялікую перамогу вачыма жывапісцаў з Беларусі і Расіі можна пабачыць у Нацыянальным мастацкім музеі. Глядзіце ў найбліжэйшы час.